Дзень добры, панове! Вёска Парафьянова. А знаходзіцца гэтая вёска ў Дохчыцкім раёне Віцебскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, дык што, паважаныя, хадземце разгадваць гісторыю гэтай вёсачкі. Вёсачка Парафьянова, вось гэтае, паважанае панства, яна лічыцца адной са старажытнейшых вёсак ўсяго Дохчыцкага раёна. І паходзіць, значыцца, назова гэтай вёскі ад слова «парахвянин». Вось. Ну, а парахвянин азначае прыхажанін. Гістарычная даведка. Парафія. Царкоўны прыход. У рымска-каталіцкай царкве гэта ніжэйшая тэрытарыяльная царкоўна-адміністрацыйная адзінка епархіі. Узначальваецца пробашчам. Парафіі аб'ядноўваецца ў дэканат. На тэрыторыі парафіі, акрамя парафіяльнага фарнага касцёла, могуць быць філіяльны касцёл і капліцы. Тэрмін парафія на Беларусі ўжываўся і ва ўніяцкай царкве. Упершыню ў летапісы Парафьяна, паважанае панства, патрапіла ў 1435 годзе. Якраз тады, вось, значыцца, у першай палове 15 стагоддзя усходнюю частку Куранецкай воласці вырашылі аддаць віленскаму архід'якану. Ну і землемер, вось, які, значыцца, гэтую землю тут размераў, нешта неправільна памераў, пахадзіў тут паміж маёнткамі Даўгінава, Парафьянова і Дохчыцамі. І над рэчкай лугі некаторыя засталіся як бы нічыйнымі. Ну і ўсе гаспадары навакольных маёнткаў пачалі за гэтай лугі, значыцца, біцца ды сварыцца, каму ж на гэтых лугах сена касіць, ды каму кароў на іх пасці. І ў сувязі з гэтымі сваркамі ўсімі Парафьянова, вось, у 1435 годзе і патрапіла ў летапіс. Другі раз у летапісы Парафьяна патрапіла ў 1559 годзе. Можа, нейкі перапіс тут быў ці што, бо, значыцца, там было сказана, што у Парафьянова тут было 17 надзелаў бедных сялян, якія не мелі цяглавай, значыцца, жывёлы, ну, коней ці валоў, вось. Але, думаю, тыя сяляне, паважанае панства, хутка разбагацелі, бо месца гэта не было такім месцам Богам забытым, вось, а вызначалася нейкай сваёй такой духоўнай, мусіць, сілай, штосьці было тут у гэтым месцы, бо тут у 1630 годзе, значыцца, пабудавалі драўляны касцёл. Ось. А фундатарам гэтага касцёла быў віленскі архід'якан Мельхіёр Ельешкевіч. І асвечаны касцёл гэты быў у Парафьянова у гонар паны Марыі. Але вось той касцёльчык драўляны паны Марыі, паважаны, ён не прастаяў і гадкоў 30, бо пачалася вайна, і падчас вайны ён згарэў. І я хочу сказаць вам вось што калі ўзяць усе войны, якія праходзілі вось праз нашу зямлю, праз нашу родную Беларусь, то не было страшнейшай вайны ў нас, чым тая вайна, што пачалася ў 1654 годзе. Вайна крывавая, несправядлівая, без прычыны і абвяшчэння. Вайна з расійскай дзяржаваю. Гістарычная даведка. Вайна расійскай дзяржавы з Рэччу Паспалітай.
Вайна пачалася 20 мая 1654 года. Галоўным аб'ектам удару стала Беларусь. Усе тры царскія расійскія арміі ударылі адначасова. Непасрэднай падставай для пачатку вайны стала памылка паслоў Рэчы Паспалітай у напісанні тытула расійскага цара Алексея Михайловича. Ход вайны ад самапачатку агрэсіі разгортваўся надта ўдала для захопнікаў. За 3 месяцы вайны былі захоплены такія гарады, як Полацк, Віцебск, Гомель, Магілёў, Смаленск і іншыя гарады і мястэчкі Вялікага княства Літоўскага. Палітыка маскоўскіх уладаў адзначалася значнай жорсткасцю да насельніцтва. Уладу на захопленай тэрыторыі бралі ў свае рукі царскія ваяводы. Асабліва падтрымлівалася праваслаўная царква. Ёй раздавалі землі тых, хто аказваў супраціў расійскаму войску. Лозунгам маскоўскай палітыкі быў прынцып «Уній не быць, каталікам не быць, жыдам не быць». Гэта прывяло да закрыцця ўсіх каталіцкіх храмаў і навучальных устаноў. Уніятаў гвалтоўна пераводзілі ў праваслаўе, але і праваслаўныя беларусы моцна пакутавалі ад дзеянняў царскіх войскаў. Сярод усіх ваенных трафеяў палон лічыўся самай каштоўнай здабычай царскіх ваяроў. Да катэгорыі ваеннапалонных маскоўскі ўрад адносіў і мірнае насельніцтва, захопленае на непрыяцельскай тэрыторыі. 13 гадоў, паважаны, ішла эта страшная вайна з Расіяй. А і за гэты 13 гадоў расійскі царскі ўрад так і не змог дабіцца сваёй галоўнай мэты. Гэта значыць далучыць Беларусь да Расіі. І расійскія баяры і дваранне так і не змаглі сабе набыць новыя землі на нашай Беларусі. Але нам, беларусам, гэтая вайна далася вялікім коштам, бо пасля вайны ўся Беларусь ляжала ў руінах і попеле. Беларускія паветы амаль усе цалкам былі знішчаныя непрыяцелем. Загінула больш за палову насельніцтва нашай зямлі. Ну, кажуць, што чалавек чалавечага следу шукаў, вось хадзіў па гэтай зямлі. Усё, што было драўлянае, ўсё было спаленае. Мураваныя дамы, усе стаялі без дахаў і чорныя ад дыму, а каталіцкія і уніяцкія храмы былі ўсе разбураныя, а калі некаторыя яшчэ і стаялі, то сцены ў іх былі прабіты молатам, а званы ўскрозь былі паздыманыя і вывезеныя ў Расію. А тое, што не паспелі вывезці падчас акупацыі, то яны ўсё тут расплавілі. Гэтая вайна з Расіяй, яна, можна сказаць, перайначыла ўсю нашу краіну. Яна зламала хрыбет нацыі. Вось край добра развітай гаспадаркі, вытворчасці. Краіна, якая была вядома вырабамі сваіх майстроў далёка за межамі, была спустошаная і знішчаная. Тысячы рамеснікаў, тысячы майстроў былі адарваны вось ад сваіх родных ніў і вывезены ў Маскоўшчыну. Наша эліта была ўся знішчана. Наш народ быў ператвораны ў сялянскі народ. І вось некаторыя гісторыкі сцвярджаюць, што наш край, вось Беларусь пасля той вайны так і не змагла акрыяць і па сённяшні дзень. За савецкім часам, паважанае панства, аб гэтай вайне ці маўчалі, ці падавалі гэтую вайну, як, значыцца, вайна Расіі з Рэччу Паспалітай за вызваленне беларусаў ад польска-літоўскіх заваёўнікаў. Дык я вам скажу, панове, што дакументы сведчаць зусім пра іншае. Падназовы літоўскія людзі, літоўска-польскія гарнізоны, польска-літоўскае войска, пад гэтым усім, значыцца, карэннае мясцовае насельніцтва. Гэта, значыць, беларусы. Гэта беларусы у гэтай вайне абаранялі са зброяй у руках свае сёлы, свае гарады, свае замкі. Гэта яны гінулі на полі боя і траплялі ў палон. І яшчэ, што цікава, у шматлікіх спісах так званых палонных літоўцаў, значыцца, адны толькі беларускія прозвішчы. Вось такую вайну з намі вёў расійскі цар Алексей Михайлович, пра якога расійскія гісторыкі пішуць як пра дабрэйшага чалавека слаўнай рускай душы.
Падчас той вайны, паважанае панства, уся гэтая вёска была знішчаная. Касцёл паны Марыі быў спалены. Дарэчы, вось гавораць, што той касцёл парафіянаўскі, колішні, ёсць на малюнку, на гравюры у кнізе Зелевіча «Задыяк на землі», якая была выдадзеная яшчэ да вайны ў 1650 годзе. Ну і аднавілі вось тут касцёл у парафіянаў толькі пасля вайны ў 1675 годзе. Ну а ў 1908 годзе на месцы старога драўлянага касцёла, дзякуючы намаганням ксяндза Корна на сродкі мясцовых парафіян, распачалося будаўніцтва вось гэтага мураванага касцёла. І гэты касцёл быў пабудаваны ў 1913 годзе і асвечаны, як і папярэдні, у гонар найсвяцейшай паны Марыі. Але калі вось сюды ўвайшлі бальшавікі, то яны храм зачынілі, ператварылі ў склад. І толькі напрыканцы мінулага стагоддзя гэты касцёл быў вернуты каталікам, і ён дзейнічае сёння, як і раней. У парафіянаўскім касцёле ёсць партрэт ксяндза Мячыслава Багаткевіча. Ксёндз Мячыслав Багаткевіч, ён падчас Другой сусветнай вайны, падчас акупацыі служыў у касцёле на Глыбоччыне. І вось яго пропаведзі вельмі не падабаліся фашыстам. За гэта ён быў арыштаваны і закатаваны. Пасля вайны ксяндза Мячыслава Багаткевіча далучылі да ліку блаславёных. А вось тут, у гэтым парафіянаўскім касцёле, ксёндз Багаткевіч, ён правёў сваю першую імшу.
у гэтым парафіянаўскім касцёле вось не ведаю як сёння, а раней заўсёды ішлі набажэнствы у памяць пра герояў, у памяць пра тых, хто загінуў, баронячы свой край, у памяць аб паўстанцах. А паўстанняў у нас на Беларусі колись было вельмі шмат. І вось як бы камусьці не хацелася, значыцца, беларусам прышыць такі ярлык, што талерантныя, памяркоўныя, ціхмяныя, рахмяныя, ну і іншыя там розныя слоўцы. Але гісторыя гаворыць зусім пра іншы беларускі народ, пра народ, які змагаўся за свой край, які паўставаў супраць захопнікаў неаднойчы, і пра народ, які жыў для свайго краю і рабіў усё, каб быць свабоднымі і незалежнымі. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай расійскі царскі ўрад усё ж такі дабіўся сваёй мэты і далучыў Беларусь да Расіі. А Парахвянава, якое тады належала Віленскай каталіцкай архідыяцэзіі, было ў іх канфіскавана ў расійскую казну. І вось новыя землі расійскі ўрад пачаў раздаваць сваім памешчыкам, чыноўнікам, і Парафянава атрымаў нейкі расійскі памешчык Ашу. Нашим продкам, конечно, вельмі не падабалася тое, па-першае, тое, што мы патрапілі ў залежнасць ад кагосьці, што мы страцілі сваю незалежнасць, і тое, што нашы гэтай землі раздаюць чужынцам, і яны падымалі паўстанні, баронячы свой край. І вось падчас чарговага паўстання ў 1863 годзе, вось недалёк ад Парафянава, тут каля вёскі Парэчча адбыўся бой паміж шкарнікамі і паўстанцкім атрадам пад камандаваннем Генрыха Дмахоўскага. Гістарычная даведка. Дмахоўскі Генрых Михайлович нарадзіўся 14 кастрычніка 1810 года ў Вільні. Удзельнік рэвалюцыйнага руху на Беларусі, у Літве і Польшчы. Скульптар з дваранскай сям'і з традыцыямі асветніцтва і вызваленчай барацьбы. Скончыў Віленскі універсітэт. Удзельнік паўстання 1830-1831 гадоў. Пасля разгрому паўстання эмігрыраваў у Францыю, дзе вучыўся на скульптара і працаваў у Парыжы. Стварыў помнік польскаму рэвалюцыйнаму дзеячу Пяткевічу, героем паўстання 1848 года. Пад псеўданімам Генры Сандерс у ЗША стварыў бюсты Тадэуша Касцюшкі і Джэферсона для Кангрэса ЗША, а таксама медальён з сілуэтамі павешаных дзекабрыстаў. У 1861 годзе вярнуўся на радзіму. У Вільні стварыў бюст Уладзіслава Сыракомлі, гісторыка Балінска, статуі святога Уладзіслава і помнік Барбары Радзівіл. Удзельнічаў у падрыхтоўцы паўстання 1863 года. Паўстанскі камісар Дзісненска павета, начальнік паўстанскага атрада. Бой тут адбыўся, паважанае панства, 14 траўня 1863 года. Ну і, конечно, цяжка ваяваць вось з косамі і паляўнічымі рушніцамі супраць добра абучаных салдат. Ну і, конечно, атрад Дмахоўска тут быў разбіты, а сам камандзір атрада, скульптар Дмахоўскі, загінуў. Ну і пасля паўстання землі паўстанцаў зноў жа, як і раней, пачалі раздаваць расійскім памешчыкам. Ну, але яны не ўсе тут прыжываліся, таму што зямля для іх чужая, народ таксама чужы, таму на гэтай землі продавали, а сами з'їжджали назад у Россию. Но набывали их уже наши шляхтичи. И тут уладарили уже такие шляхтичи, как Пшаздецкие, Тышкевичи. Ну а апошними уладарами у Парафянова это были шляхтичи слатвинские. При шляхтичах слатвінскіх ў 1886 годзе Парафянова гэта быў цэнтр воласці. Тут пражывала тады 45 чалавек. І слатвінскія Парафянова пабудавалі, значыцца, і сядзібу сабе, шматлікія гаспадарчыя пабудовы. Недзе ў 1880 годзе пабудавалі і вось гэты бровар. Вось. І гэты бровар, я скажу, з часу славінскіх і па сённяшні дзень сваю гэтую увеселительную функцыю так і не згубіў.
тут у парафіяна, вось, у шляхтичаў слатвінскіх, значыць, лесніком працаваў такі дядька Бабровіч. І вось у сям'і Бабровічаў парафіянава нарадзіўся сын, якого назвалі Мячыслаў. І пазней Мячыслаў Бабровіч стаў знакамітым беларускім крытыкам, публіцыстам, празаікам. Ну, а нам усім ён больш вядомым пад псеўданімам Лявон Гмырак. Гістарычная даведка. Гмырак Лявон. Сапраўднае імя Мячыслаў Бабровіч. Нарадзіўся 6 красавіка 1791 года ў вёсцы Парафьянава. Беларускі крытык, публіцыст і празаік. Біяграфія вывучаная недастаткова. Вучыўся ў Віленскай гімназіі. Супрацоўнічаў у газеце «Наша Ніва», часопісе «Лучынка», альманаху «Маладая Беларусь». Аўтар апавяданняў і нарысаў па гісторыі нацыянальна-культурнага руху «Беларускае нацыянальнае адраджэнне», а таксама артыкулаў па гісторыі беларускай культуры. На гістарычныя погляды Лявона Гмырака паўплывалі праграма беларускай сацыялістычнай грамады і сацыяльна-этычная канцэпцыя расейскага народніка Лаўрова пра абавязак інтэлігенцыі і элітарных сацыяльных груп сплачваць доўг народу. На думку Гмырака, сялянства, рабочая інтэлігенцыя павінны змагацца з нацыянальным прыгнётам. Лявон Гмырак быў малады, поўны сіл і творчых планаў, але вось пачалася Першая сусветная вайна, яго забралі на фронт, дзе ён і загінуў, калі яму было такі 24 гады. Ну і пасмяротна яго ўзнагародзілі георгіеўскім крыжам. Беларускія паэты, пісьменнікі вельмі любілі Лявона Гмырака. І ягоны сябра Змітрок Бядуля пасля смерці Лявона напісаў такі верш, што Лявон Гмырак з душой магутнай любіў без мер свой край пакутны. Сасонка віленшчыны сумнай, дзіця веллі ракі задумнай, хацеў рассеяць ён туман, хацеў ён волі для сялян, святлейшых, лепшых шчасных дзён, жадаў для брата свайго ён. Скажу шчыра, вось, пажанае панство, здарожыўся трошкі, стаміўся, але ногі, скажу, пабіў не дарма. Бо шмат чаго цікавага тут даведаўся, вам распавіў. Так што і вы, пажанае панство, дома не сядзіце, а адпраўляйцеся лепш у падарожжы. І поспехаў вам, і ўсё самага найлепшага. Да сустрэчы праз тыдзень!